Панядзелак 30 верасня Белсат-Зум. Віталь Бабін, вітаю гаспадарства. Актуальныя навіны і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны запрашаю. Беспрэцэдэнтны крок. Літва звярнулася ў міжнародны крымінальны суд з матэрыяламі аб злачынствах рэжыму Лукашэнкі. Вене патрэбны расійскі газ. У Аўстрыі на выбарах перамаглі ультраправыя сілы. Навальнага маглі другі раз атруціць навічком. Журналісты публікуюць новыя дакументы. Цягнік Менск-Гаага з пасажырам Лукашенка крануўся, яго ўжо ніхто не спыніць. Гэтак у Народным антыкрызісным упраўленні ахарактарызавалі зварот Літвы як дзяржаву ў міжнародны крымінальны суд адносна злачынстваў менскага рэжыму. Падрабязней з Гаагі Ігар Кулей. Пасля перадачы прадстаўнікамі літоўскіх уладаў матэрыялаў у суд, пракурор міжнароднага крымінальнага суда зможа распачаць расследаванне па гэтай справе, што ў сваю чаргу адкрывае дарогу для выдачы ордэраў на арышт падазраваных. Упершыню ў гісторыі з'яўляецца юрыдычная падстава на выдачу ордэру на арышт Александра Лукашэнкі і кожнай іншай асобы падазраванай у здзяйсненні апісаных у справе злачынстваў супраць беларусаў. Цягнік Менск-Гаага сёння рушыў. Лукашенко ўжо знаходзіцца ў ім. І ён даедзе да месца прызначэння. Гэты дзень увойдзе ў гісторыю Беларусі. Збор доказаў па гэтых справах ініцыявала і пазней сістэмна займалася каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якая ў партнёрстве з іншымі праваабарончымі ініцыятывамі перадала гэтыя факты літоўскаму ўраду. Літоўскія чыноўнікі дапоўнілі гэтыя дадзеныя сваёй юрыдычнай экспертызай. Здзейснены першы і на сёння найважнейшы крок на шляху дасягнення справядлівасці для беларускага народа. Сотняў тысяч ахвяраў злачынстваў супраць чалавечнасці, якія здзяйсняе дыктатар Лукашенка і яго памагаты. Мы стварылі гістарычны прэцэдэнт. Упершыню ў гісторыі, у фокусе ўвагі міжнароднага крымінальнага суда будуць маштабныя міжнародныя злачынствы ў Беларусі. Заўтра раніцай у Гаазе літоўскі ўрад арганізоўвае прэс-канферэнцыю, на якой намеснік міністра юстыцыі гэтай краіны распавядзе ўсе падрабязнасці і адкажа на пытанні. А таму заклікаю уважліва сачыць за нашымі навінамі. Ігар Кулей, спецыяльна для Белсату з Каралеўства Нідерландаў. З намі на сувязі Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з Нямецчыны. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый день, вітаю. Гэты дзень увойдзе ў гісторыю, кажуць дэмакратычныя сілы Беларусі. На ваш погляд, наколькі важны такі крок з боку суседняй Літвы? Ну, я думаю, што ён прынцыпова важны ў тым сэнсе, што ўся гэтая справа з Гаагай і з міжнародным крымінальным судом, яна выходзіць на якасна новы ўзровень. Адна справа, калі там ідуць заклікі з боку беларускіх дэмакратычных палітыкаў, калі яны перадаюць нейкую інфармацыю, і іншая, то бок, калі гэта ёсць, а другая зусім іншая справа, калі да гэтага далучаецца дзяржава, прычым дзяржава член Еўразвяза і член НАТО. То бок гэта сур'ёзна, гэта, канешне, не значыць, што будзе сапраўды выдадзены ордэр на арышт Лукашэнкі, але крок у гэтым напрамку зроблены, і гэта такі сур'ёзны крок. На ваш погляд, як адрэагуюць у Менску на вось гэтыя навіны, ці варта чакаць, магчыма, нейкіх разрываў дыпламатычных стасункаў з Літвой? Ну, я перш за ўсё чакаю такі радыкальны ўсплеск антылітоўскай прапаганды. Яна, канешне, была і да гэтага, яна моцна назіраецца і з 2020 года, но зараз яна выйдзе на зусім новы ўзровень, і на пэўны час, напэўна, у прапагандзе будуць панаваць антылітоўскія наратывы. Гучныя заявы будуць, але ўсё ж такі я не думаю па шчырасці, што беларускія ўлады пойдуць на такі радыкальны крок і разарвуць дыпламатычныя адносіны. Тое, што яны гэтым будуць пагражаць, і не толькі, дарэчы, гэтым будуць нагадваць, што там ёсць беларуская армія, што калі што можна паклікаць і расійскую армію, што ў Беларусі нібыта ёсць ядзерная зброя, гэта яны ўсё будуць падкрэсліваць, канешне. І там будзе вось такая вербальная помста. Но каб яны рашыліся і разарваць дыпламатычныя адносіны, ну, думаю, што на гэты крок яны не пайдуць. Але тое, што адносіны значна пагоршацца, гэта відавочна. Відавочна і тое, што міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў апошнімі днямі спрабаваў залагодзіць гэтую сітуацыю, нейкім чынам наладзіць стасункі з афіцыйнай Вільняй. На ваш погляд, чаму не ўдалося і чаму мы пабачылі вось такую прынцыповую пазіцыю Літвы ў гэтым пытанні? Ну, мы ж
павінны пабачыць, што рабіў гаспадар Жанкоў. Там былі такія прыгожыя заявы пра ўсё добрае, давайте сябраваць, давайте выбудоўваць адносіны, але ж гэта словы. А дзе канкрэтыка, дзе канкрэтныя крокі, якія чакае ад лукашэнкаўскага рэжыма і Польшча, і Літва, і Латвія, і іншыя краіны. Дзяржаўны бок, ён прызвычаіўся добрыя, прыгожыя, пустыя словы і ніякіх сапраўдных крокаў. Ну, адпаведна, тыя патрабаванні, якія ў Літвы ёсць па паляпшэнню стасункаў. І што тычыцца сітуацыі ў самой Беларусі, і лёс палізняволеных, і ўвогуле гэтая антылітоўская рыторыка, і тыя правакацыі супраць Літвы, пра якія мы чулі і бачылі. Паколькі нічога ў гэтым напрамку не змянілася, ну дык што гэтыя словы могуць палепшыць. Але я па шчырасці нават не думаю, што гаспадар Жанкоў там на нешта разлічваў. Напэўна, той сцэнарый, які мы зараз бачым, быў у Мінскам пралічаны, напэўна, у іх была адпаведная інфармацыя, і яны проста рыхтаваліся да таго, што гэта будзе, каб прынамсі паспрабаваць, ну, атрымаць нейкі прапагандысцкі пропіс, што вось глядзіце, мы тут ад Літвы з абдымкамі, мы тут жадаем сябраваць, выбудоўваць стасункі, а яны вось так супраць нас. На ваш погляд, якую рэакцыю можна чакаць унутры атачэння Александра Лукашэнкі? Ось, уласна, калі гэта інфармацыя будзе датычыць не толькі самога Александра Лукашэнкі, але ягонага бліжэйшага атачэння, тых, каго, ну, умоўна, міжнародны крымінальны суд можа прыцягнуць да адказнасці. Я думаю, што ўсе тыя, хто там можа з'явіцца сярод тых, супраць каго могуць выдаць ордэр на арышт, там, і вышэйшае кіраўніцтва Беларусі, і тыя людзі, якія непасрэдна звязаны з украінскімі праектамі, з вывазам дзяцей і іншым, яны ж і так ведаюць, што ў іх пасля Лукашэнкі будучыні няма. Ну а зараз, калі супраць іх яшчэ і будуць выданы ордеры на арышт, ну гэта яшчэ больш узмацніць іх адданасць Лукашэнку. Я думаю, што ўсе тыя людзі, якія, калі ордер будзе выдадзены, яны змогуць зрабіць у лукашэнкаўскай Беларусі нават яшчэ добрую кар'еру, іх чакае кар'ерны ўзлёт. Ну а што будзе пасля гэтага? Тут пабачым. Прынамсі, іх лёс цесна звязаны з Лукашэнкам. Яны падзеляць яго лёс. У іх няма іншай магчымасці будзе. Не будзе іншай магчымасці. Разам з тым, што бачым, што такі ж ордэр, выдадзены на арышт Владзіміра Пуціна, апошняга не вельмі хвалюе. Ён спакойна ездзіць у Манголію, там збіраўся ў Арменію, у тым ліку у тыя краіны, дзе дзейнічае рымскі статут. А Александр Лукашенко вельмі чамусьці нервуецца гэтай інфармацыяй. Чым палягае вось розніца паміж Пуцінам і Лукашэнкам у гэтым пытанні, на ваш погляд? Я думаю, што Пуцін, ён для сябе вырашыў, што вось гэта ўсё непрыемна, канешне, але ён бачыць сябе такім барацьбітом з Захадам, што вось у яго ідзе барацьба з Захадам, і ён жадае ў гэтай барацьбе перамагчы. Ну і, напэўна, лічыць, што калі ён пераможа, то можа і ордер будзе адменены, а калі не будзе адменены, ну дык не будзе адменены. Ён жа прэзідэнт ядзернай дзяржавы, паспрабуйце такога чалавека затрымаць недзе. Так што ў гэтым сэнсе Пуцін рэагуе на гэта больш спакойна. Што тычыцца Лукашэнкі, ну Лукашенко ж не Пуцін. Ядерная зброя, якая ў яго нібыта ёсць, гэта ядерная зброя расійская. Ну і гэта непрыемна, што ты вось недзе па свету ездзіш, а раптам цябе затрымаюць. А затрымаюць цябе таму, што там нейкая краіна, а ён жа такія краіны наведвае, якія могуць і перамятнуцца і на другі бок. Ну прапануюць там той жа, не ведаю, там Зімбабве альбо Манголіі, нешта такое за Лукашэнку асабліва прывабнае. Лукашенко ж не Пуцін, яго ж можна выдаць. Ну якая будзе рэакцыя? Ну ніякай рэакцыі сур'ёзнай не будзе. Нават можна будзе ад Захаду нешта такое добрае атрымаць. Лукашенко ведае, што для яго у выпадку такога ордера на арышт будзе абмежаванняў куды больш. А яшчэ ёсць і іншы спецыфічны фактор. Лукашенко, ён жа апошнім часам, не толькі што апошнім часам, ужо працяглы час ставіць сябе, параўноўвае сябе з іншымі дыктатарамі, якіх пераследуе міжнародны крымінальны суд. Тут і Мілошевіч, тут і Кадафі, асабліва Мілошевіч. Вось у гэтае ўяўленне, што калі нешта такое, форс-мажор адбудзецца, і Лукашенко можа патрапіць у Гаагу, таму што ты ж яго паплечнікі. Як гэта было з Мілошевічем, дарэчы. Ну там з Мілошевічем не паплечнікі, але змянілася ўлада у Сербіі, і што Мілошевіча накіравалі ў Гаагу. А для тых людзей, якія прыйдуць после Лукашэнкі,
якім прыйдзецца займацца наступствамі перыяда Лукашэнкі. Ну а чым гэта не добрае выйсце? Усё скінуць на Лукашэнку і сказаць, ён ва ўсім вінаваты, давайте мы Лукашэнку выдаем і палепшым стасункі з Захадам. І он гэтыя ўсе сцэнарыі, яны ў яго ў галаве круцяцца, і гэта яму вельмі непрыемна. Гаспадар Александр, дзякуй вялікі за гэтую размову. Працягнем абмяркоўваць гэтую гарачую тэму з нашым наступным госцем з Літвы. З Віленскага універсітэту Віціс Юрконіс. Спадар Віціс, вітаю вас. Вітаю. Як лічыце, чаму Літва ўсё ж такі пайшла на такі крок? Ну, вопрос наверняка, почему только Литва? И я уверен, что это будет не только Литва, что будет и больше заявлений по поводу этого. И мне кажется, причина очевидная, что мы имеем преступный режим для своих граждан, преступный режим для соседей, преступный режим для Украины. Первым делом, конечно, это касается соучастия режима в войне в Украине, и участие в депортации украинских детей, участие в пытках против своих людей. Так что я думаю, что тут, где ни смотри, там, в принципе, нарушение международного права, и есть все основания обращаться в международные ведомства. На ваш погляд, якую рэакцыю можна чакаць з боку афіцыйнага Менску? Ці гатовая Вільня да таго, што, напрыклад, Менск можа цалкам разарваць дыпламатычныя стасункі з Літвой? Мы и так думаем, что режим Лукашенко нелегитимен. Я надеюсь, и вы так думаете, и большинство демократического общества. Так в плане вот этого всего контекста, мы говорим про довольно узкое техническое взаимодействие какое-то. Ну и можем вспомнить, что 21 год, еще до полномасштабного вторжения в Украину, то есть инструментализированную миграцию тоже по всем пунктам нарушения международного права и похищение частного рейса Ryanair самолета, да, где были причастны, где были похищены и граждане Литвы, и граждане Франции, и граждане Греции и так далее. Так что вот вам еще можно придумать потенциальных тех, которые будут обращаться или и имеют право. А насчет сувязей, ну, смотрите, когда есть страна соседняя, которая как кремлевский какой-то рупор тоже грозится всем ядерным оружием, ну о чем это говорит? Когда преступников, то есть уголовников даже приглашает на свою территорию, я имею в виду вагнерцев, да? То есть о чем тут говорить? Тут же вопрос не Литве, тут вопрос белорусским гражданам, ну то есть до какого дошли. И мы понимаем, что в Беларуси продолжается террор, но также понимаем, что есть много гаек в этом всем режиме Анстат, и это не только Лукашенко. Но с чего-то надо начать, конечно. И понимаем, что белорусский режим сознательно выбрал выйти и игнорировать международное право, потому из-за смертной казни у вас нету в Совете Европы, но вот есть Международный уголовный суд, и это один из способов, помимо всех других вещей, универсальных юрисдикций, спецдокладчиков и так далее, поднять этот вопрос безнаказанности белорусского режима и Лукашенко непосредственно на самый высочайший уровень. Віціс, як думаеце, ведаем, што рэжым Лукашэнкі вельмі помслівы, і сам Александр Лукашенко вельмі помслівы чалавек. Чаго можна чакаць Вільні пасля такога кроку з боку Літвы? Того, что
что мы как бы насчет чего мы как бы или в каких условиях мы живем за последние там 20 лет. Помним и как бы самолетик шведский, как бы плюшевый десант и так далее, и все эти реакции, и как грозился и так далее. То есть, ну это же не новость. То есть, и мы видели в 2020-2021 году, как белорусские граждане, несмотря на весь этот террор, не боялись. Я думаю, что ну вот представителям свободного мира, то есть тоже, а чего бояться? Потому что, ну если там каждый раз, что там скажет Лукашенко и дрожать, ну, то есть это не вариант. Это как раз мы видим, как некоторые белорусские чиновники белорусского режима как бы дрожат, и ну, надо больше решительности, потому что, ну, нельзя игнорировать такой безнаказанности, потому что мы видим, что это льется через границы, это становится угрозой региональной безопасности. Я думаю, что уж кто-кто, особенно украинцы, могли бы более детально рассказать про это. Вядома, што пакуль гэта будзе ўсё прынятае ў Гаазе, у самім судзе будуць складзеныя спісы таго, каго будуць аб'яўляць у вышук міжнародны, ці Літва самая афіцыйная Вільня можа пайсці вось на складанне такога спіску з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі, з тых людзей, якія датычныя да такіх злачынстваў, пры спробе ўехаць на тэрыторыю Літоўскай рэспублікі будуць арыштаваныя. Як лічыце? Я думаю, что и сейчас все основания есть, как бы это сделать. Как бы у нас довольно, как бы интересная интерпретация универсальной юрисдикции. Мы помним, что это было тоже как бы использовано не только по белорусским событиям, но также и по событиям 13 января, там, генерал Усхопчих и так далее. Как бы, так что, да, я думаю, что белорусский режим недооценивает решительность и принципиальность как бы Литвы в этом плане. Особенно памятая, что там в 2008-2009 году когда-то Литва была одним из флагманов, ну, так называемой европеизации, где мы как раз уговаривали Брюссель, что надо дать шанс, там, особенно там, тогда нынешнее руководство. Ну, как бы шанс этот был, а потом поступало только как бы угрозы, там стройка Островецкой АЭС 50 километров в радиусе от Вильнюса и так далее, и так далее. Дзякуй вялікі за гэты каментар і, конечно же, за пазіцыю Літвы ў тым ліку. Дзякуй вялікі. Беларусь змяніў прозвішча, каб атрымаць чарговую шэнгенскую візу ды абысці забарону на ўезд у Польшу. Аднак яго ўсё роўна затрымалі і дэпартавалі на радзіму пры спробе вылецець самалётам з аэрапорту Катавіцаў у турэцкую Анталью. Мужчыну забаранілі заязджаць у краіны шэнгенскай зоны 3 гады. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Валер Цапкала прапанаваў свой пункт гледжання, за каго можна прагаласаваць на выбарах прэзідэнта Беларусі ў 2025 годзе. Паводле палітыка, калі з'явіцца які-небудзь беспрацоўны, цытата, бомж, то такога ў першую чаргу трэба будзе падтрымліваць, заявіў ён у інтэрв'ю украінскай журналістцы Алесі Бацман. Акрамя таго, Цапкала паведаміў, што Лукашенка на гарманальных прэпаратах, мае тромбаўтварэнне і ў любы момант можа трапіць у шпіталь. Ліванская групоўка Хізбула выбрала новага лідара. Паводле шэрагу арабскіх медыяў, месца забітага Хасана Насралы зойме ягоны стрэчны брат Гашым Сафі ад-Дын, новаму лідару 60 гадоў. Ён адзін з заснавальнікаў Хізбулы, кіраваў яе фінансавымі і гаспадарчымі пытаннямі. З 2017-га ад-Дын значыцца ў спісе тэрарыстаў, якіх шукаюць ЗША. Колішні лідар Хізбулы Хасан Насрала загінуў 27 верасня ў прыгарадзе Бейруту у выніку паветранай атакі Ізраілю. Больш за 100 асобаў загінулі і да 100 мільярдаў долараў матэрыяльнай шкоды. У ЗША пачалі разбіраць завалы пасля ўрагану Гелен, які пранёсся над паўднёвым усходам краіны. Найбольш пацярпелі паўночная і паўднёвая Караліна, Флорыда, Джорджыя і Тэнесі. Шторм пакінуў без электрычнасці мільёны амерыканцаў, знішчыў дарогі і масты, выклікаў навадненні. З прычыны знішчаных вышак мабільнай сувязі сотні людзей не могуць звязацца з блізкімі і лічацца прапаламі без звестак.
У ЗША пайшоў з жыцця Крыс Крыстаферсон, амерыканскі актор і легенда кантры-музыкі. Яму было 88 гадоў. Крыстаферсон часта ўзначальваў амерыканскія кантры-чарты, а кавер-версіі ягоных песень станавіліся хітамі для шмат якіх артыстаў. Некалькі дзесяцігоддзяў Крыс выступаў сольна, а ў сярэдзіне 1980-х сфармаваў супергурт Highwaymen. Тройчы атрымліваў Грэммі, а ў 2004-м стаўся сябрам залы славы кантры-музыкі. На парламенцкіх выбарах у Аўстрыі перамагла ультраправая папулісцкая аўстрыйская партыя свабоды пад кіраўніцтвам Герберта Кікля. Паводле папярэдніх звестак, за крайне правых прагаласавалі крыху больш за 29% выбарнікаў. Ультраправая партыя свабоды і яе лідар Герберт Кікль выступаюць супраць падтрымання Украіны. У расійскай агрэсіі яны вінавацяць ЗША і НАТО, ды выступаюць супраць антырасійскіх санкцыяў. Ва ўнутранай палітыцы Кікль заклікае ператварыць краіну ў крэпасць, дзе не будзе месца мігрантам. Герберт Кікль не хавае захаплення палітыкаю прэм'ера Угоршчыны Віктара Орбана і выступае за дыялог з расійскім прэзідэнтам Уладзімірам Пуцінам. Нягледзячы на перамогу ў выбарах, аўстрыйскай партыі свабоды будзе цяжка сфармаваць бальшыню ў парламенце. Усе іншыя палітычныя сілы краіны адмаўляюць у магчымасці ўвайсці ў кааліцыю з крайне правымі папулістамі. З намі на сувязі Алесь Лагвінец, палітолог. Спадар Алесь, вітаю вас. Дзень. На ваш погляд, чым тлумачыцца поспех ультраправай партыі свабоды вось на апошніх парламенцкіх выбарах? Гэты поспех тлумачыцца незадаволенасцю аўстрыйцаў міграцыйнай палітыкай. Ён тлумачыцца таксама такой доўгатэрміновай, можна так сказаць, прысутнасцю гэтай партыі у аўстрыйскай палітыцы. Яна займае пэўную сваю нішу, ну і паказвае, што ў кожным грамадстве ёсць пэўны пласт такога кансерватыўнага, крытычна настаўленага насельніцтва адносна як еўрапейскай інтэграцыі, так і міграцыйных плыняў. То бок два асноўныя слоганы кампаніі былі гэта спынім міграцыю і нелегальнае выдзяленне статусу уцекачоў у Аўстрыі і таксама спынім вайну праз падтрымку Украіны. Вось тое, што лідар партыі Герберт Кікль называе сябе фольксканцлер, то бок народны канцлер, нагадвае сітуацыю стагадовай даўніны, якая адбылася з Адольфам Гітлерам на выбарах. Ці гэта не выклікае занепакоенасці, нават нейкі страх, што гісторыя можа паўтарыцца? Ну, вядома, што ягоную партыю засноўвалі былыя чальцы СС і пэўныя сімпатыі да таго трэцяга рэйху можна пабачыць у некаторых дзеячоў гэтай партыі. Скажам, іхні такі дыскурс, не ўсё там было адназначна. То бок ён выклікае, магчыма, пэўны рэзананс сярод аўстрыйскага электарату. Там нядаўна быў таксама скандал, што на якіхсьці пахаваннях чальцы гэтай партыі спявалі гімн, які лічыцца, які ўслаўляе нямецкі, нават святую нямецкую імперыю. То бок тут бачна пэўная гульня словаў і таксама намёкі на тую спадчыну, якая існавала ў Нямецчыне ў 30-е гады. Але трэба звяртаць увагу, што в Нямецчыне, в Аўстрыі, трэба звяртаць увагу на тое, што ўсё ж такі гэтая партыя пераможца, але не абсалютны пераможца, яна мае толькі каля 30%. Так, тэндэнцыя вельмі выразная. Яны, па сутнасці, падвоілі свой лік параўнальна з папярэднімі выбарамі, то бок іх было 16%, але зараз ўжо іх амаль 30%. То бок гэта, скажем так, трывожная тэндэнцыя, і відавочна, што гэта ў той ці іншай ступені будзе адлюстраваная ў наступных палітычных кроках. Незалежна ад таго, ці будзе гэтая партыя пры ўладзе, гэта значыць, ці будзе яна часткай урадавай кааліцыі. Вядома, што гэтая партыя на мясцовым узроўні, федэральным на ўзроўні
суб'ектаў аўстрыйскай федэрацыі ўжо супрацоўнічае з партыяй, якая да гэтага кіравала, з кіроўнай партыяй, якая ранейшым яшчэ з'яўляецца, якая мае свайго канцлера, то бок еўрапейскай народнай партыі. Але ці адбудзецца гэта на нацыянальным узроўні, гэта яшчэ пытанне адкрытае, але ў кожным разе мы можам чакаць пэўнае такое большы рух управа, больш такая жорсткая антыміграцыйная рыторыка з боку нават традыцыйных урадаў, скажем, правацэнтрысцкіх, хаця б з таго гледзяшча, каб не аддаваць цалкам гэтую тэматыку больш крайнія пазіцыі. А як гэта паўплывае на дапамогу ўкраіне? Бачым, што прарасійскія такія сілы ў Еўропе ўсё больш з'яўляюцца папулярнымі. Я маю на ўвазе такую вось Угоршчына, Славаччына і Аўстрыя. На ваш погляд, ці гэтыя сілы нейкім чынам могуць уплываць на рашэнне Брусселя дапамагаць Кіеву? Ну, відавочна, што гэта можа ускладняць рэчы, але зноў жа мы не ведаем, ці гэтая партыя будзе ва ўрадзе, і нават калі яна будзе, там будуць пэўныя кааліцыйныя дамоўленасці. Але факт ёсць фактам, што на тэрыторыях былой аўстра-вугорскай імперыі сапраўды ёсць даволі значная частка людзей, якія крытычна ставяцца да падтрымкі Украіны, і ёсць палітычныя дзеячы, якія сапраўды апановваюць гэтую тэму і стараюцца на ёй атрымліваць палітычныя дывідэнды. Я б не сказаў, што ў блізкай перспектыве штосьці радыкальна зменіцца, але зноў жа, калі, скажам, там адбудзецца яшчэ змена ўрада ў той жа Чэхіі, што даволі таксама верагодна, калі партыя свабоды будзе ўрэшце ў выніках дамоўленасцяў прадстаўлена ва ўрадзе Аўстрыі, то гэта будзе выклікаць відавочна складанасці, будуць большыя перашкоды адносна далейшай падтрымкі Украіны і ейнага змагання за сваю незалежнасць і за сваю тэрытарыяльную цэласнасць. Але ў той жа час варта ўвесь час звяртаць увагу, што на сённяшні дзень, можна так сказаць, мейнстрым, ён усё яшчэ дамінуе. Нават калі скласці так матэматычна, то большасць, абсалютную большасць, то бок 70% галасоў у Аўстрыі атрымалі іншыя палітычныя сілы, якія выказваюцца якраз у іншым духу і якія гатовыя падтрымліваць Украіну, калі мы кажам пра вайну ва Ўкраіне. Спадар Алесь, дзякуй вялікі за гэтую размову. Расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага атруцілі ў расійскай калоніі «Палярны воўк». Такую выснову зрабіла выданне «The Insider», якое атрымала доступ да сотняў афіцыйных дакументаў, звязаных з магчымаю гібеллю Навальнага. У распараджэнні выдання сярод іншага дзве версіі пастановы аб адмове пачынаць крымінальную справу, падпісаныя маёрам юстыцыі Александрам Варапаевым. У больш ранняй паведамляецца, што 16 лютага Навальнаму рэзка стала дрэнна. Ён пачаў скардзіцца на боль у вобласці жывата, званітаваў, страціў прытомнасць. Пры гэтым з пазнейшай версіі, якая і сталася канчатковаю, зніклі словы пра болі ў жываце і ваніты. На думку рэаніматолага Александра Палупана, які лекаваў Навальнага ў омскай лякарні пасля атручвання навічком у 2020 годзе, паказаныя ў дакументах сімптомы ніяк не супадаюць з афіцыйнай версіяй пра парушэнне рытму сэрца. Напісаныя ў іх сімптомы паказваюць на тое, што Навальнага атруцілі. Магчымае забойства ў расійскай калоніі апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага ў ранішнім эфіры праграмы «Вот так» пракаментаваў палітолог Александр Морозов. Ну, я думаю, во-первых, очень важно то, что если получен большой массив документов, то помимо самого медицинского свидетельства, которое было скрыто в итоговых отчетах, помимо этого здесь образуется возможность увидеть массу людей внутри пенитенциарной системы и в полицейской машине, все, кто имел отношение к фиксации этой смерти. Это дает возможность увидеть всех этих людей, их действия, и они тем самым как бы перестают быть, так сказать, тайными соучастниками, делаются как бы участниками открытой истории. Это довольно важно. Я думаю, что дальнейшая обработка этих документов приведет к тому, что все люди, которые участвовали в сокрытии сведений об убийстве Навального, они окажутся в санкционных списках и будут, так сказать, на веки вечные внесены в списки людей, которые
в общем, совершают и преступления, и моральные преступления. Мы працягваем сачыць за інфармацыйнай павесткай у Беларусі і свеце. Падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна. На гэтым развітваюся са спадарствам. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.